Шчасце, калі ў жыцці ёсць каго называць матуляй. У дзень маці з гэтым кранальным і важным святам жанчын віншавала кіраўніцтва вобласці. Радаснае і хвалюючае мерапрыемства прайшло ў грамадска-культурным цэнтры. На яго прыехалі каля 40 жыхарак Гомельшчыны. Больш як палова з іх сёння падчас урачыстасцяў атрымала ордэны маці. Ніні Міхалькевіч, 38. Яна з Гомеля. Дома матулю чакаюць 7 дзяцей. Старэйшаму 13. Малодшы нарадзіўся месяц таму. Жанчына кажа, што ніколі не ўяўляла сябе гаспадыняй такой вялікай сям'і. Максімум, узгадвае, думала нарадзіць траіх. Але са з'яўленнем кожнага наступнага ўсё больш дакладна разумела. Чым больш дзяцей, тым больш дапамогі і чулых людзей побач. Тым больш старэйшыя зараз вельмі адказна дапамагаюць расціць маленькіх. Каждый характер разный ребенка. И кто-то холерик, кто-то флегматик. Но с помощью Бога я говорю, что это все возможно. И принимаешь каждого ребенка с радостью. Дар новой жизни вижу, действительно. Со Жлобина на уручение ордена мати приехала Алла Чакс. У родном городе працуе санитаркой центральной районной больницы. Разом с мужем выховывая 6 детей. Самому дорослому 13, молодшему 2,5. На питание журналистов, что самое тяжкое у такой круглосуточной працы, губляется. А вось про радости материнства отказывая захвотой. Самое приятное, когда дети приходят и говорят: мама, ты самая лучшая, самая любимая у нас мама. Это самая, не знаю, самая хорошая радость, наверное, в жизни. Когда есть семья большая, когда все собираются, праздники. Это очень хорошо. Колькасць шматдзетных сем'яў у рэгіёне павялічваецца з кожным годам прыкладна на 6%. Зараз іх на Гомельшчыне звыш 17,5 тысяч. Амаль 1000 пар выхоўвае 5 і больш дзяцей. Сёлета льготныя крэдыты на будаўніцтва жылля атрымалі 1500 шматдзетных сем'яў. Больш як 11 тысячам прызначаны сямейны капітал. Ад лица абласного исполнительного комитета, ад абласного совета депутатов я всех женщин поздравляю с таким замечательным, дорогим для нас праздником, праздник, который для нас является таким знаковым, и благодаря вот чествованию наших женщин мы видим поддержку государства и выражаем слова благодарности за то, что нас воспитали. Поэтому с праздником всех наших уважаемых матерей и бабушек. Сёння ордэны атрымалі 22 шматдзетныя маці з розных куточкаў Гомельшчыны. Усяго такую ўзнагароду маюць амаль 1500 жыхарак рэгіёна. І ўсё ж такі самая, напэўна, каштоўная ўзнагарода – гэта шчаслівае мацярынства і магчымасць кожны дзень атрымліваць шчырыя прызнанні ў любові ад сваіх дзяцей і з радасцю дарыць іх узамен. Марына Джала, Валерый Хапанько, Тэлерадыё, кампанія «Гомель».